На днях Латвія прыняла рашэнне абмежаваць уезд аўтамабіляў з беларускімі нумарамі. Такія абмежаванні, як правіла, уводзяцца не МЗС, а найперш мытнымі службамі ці міністэрствам транспарту, згодна з дырэктывай еўрапейскага звязу, у рамках кантролю над правозам тавараў і гандлю. У гэтых абмежаванняў шмат прычынаў. Гэта і кантроль над абыходам санкцыяў Расіяй, гэта і змяншэнне нагрузкі на памежныя пераходы, барацьба за галасы выбарнікаў, рэшце-рэшт, якія выступаюць за жорсткія абмежаванні. І бяспека таксама, бо ідзе вайна, а з боку рэжыму Лукашэнкі нашы еўрапейскія суседзі бачаць галоўную пагрозу. Яшчэ адзін аргумент, які мы чулі ў Латвіі, тое, што расіяне рэгіструюць свае аўтамабілі на беларускія нумары, і гэта дазваляе ім абыходзіць абмежаванні. На жаль, тыя, хто уводзілі абмежаванні, не пралічвалі палітычных наступстваў, бо абмежаванні б'юць па праеўрапейскіх настроях беларусаў. У вялікай ступені легітымізуюць рэжым Лукашэнкі і зноў запіхваюць Беларусь у адзін кошык з Расіяй, а беларусаў з рэжымам, бо так прасцей. І нашая з вамі задача гэтую розніцу тлумачыць. Нашая з вамі задача нагадваць, што Беларусь гэта не Расія, а беларусы гэта не рэжым. І таму важныя ўсе гэтыя сустрэчы, паездкі, размовы. І таму важная вашая актыўнасць, актыўнасць беларусаў. Дагэтуль для беларусаў былі адны з наймякчэйшых умоваў і ў пытаннях легалізацыі, і візаў, і ўезду ў еўрапейскі звяз. Дык што мы можам зрабіць? І над чым ужо працуем? Галоўнае – дабіцца выключэнняў, каб беларусы змаглі уязджаць, выязджаць і перамяшчацца на сваіх аўтамабілях праз мяжу і на тэрыторыі еўрапейскага звязу. А пакуль мы просім адтэрмінаваць выкананне рашэння ў Польшчы і Літвы, а таксама Латвіі. Нас запэўнілі, што пасажырскі рух застанецца і забаронаў на ўезд на аўтобусах, напрыклад, не будзе. Тыя беларусы, якія жывуць у развязе, змогуць перарэгістраваць свае аўто, калі трэба. Хаця гэта ніяк не дапамагае беларусам, якія ўнутры краіны. А пра іх мы павінны думаць у першую чаргу.